Добрый день. Радио «Свобода» починає живу трансляцію з вулиці Юбілейної у Мінську, де знаходиться дом Миколи Статкевича. Ось Микола Статкевич на даний момент один з тих заявників шестя на День волі на 25 сакавіка, який застається на свободі. Нагадаю, що у першій половині дня стало відомо про затримання В'ячеслава Сівчика, Володимира Некляєва, так само Максима Вінярського. І ось зараз ми паспробуємо довідатися міркування Миколи Статкевича об усім гэтым, і так само порозмовляти об тим, ці, ну, яка увогуле існує вірогодність того, що він застанеться на свободі до неділі. Ось ми зараз паспробуємо зайти додому до Миколи. Як нам повідомив сам політик про телефон, ад раніцы він заўважыў нейкі незразумелыя аўтамабілі каля свайго дому. Ось зараз іх нема, і Мікола выходзіць. Мы можам з ім паразмаўляць. Спадар Мікола, добры дзень. Добры. Пускаць вас у хату. Вы не з міліцыі, не? Не, не. Радзіўся ў мяне. Не, мы рады свабода. Так вот, а вы заходзьце. Спадар Мікола, не бачите зараз ніяких дзіўных автомобілів, сачэння за вами? Учора былі, учора, пазаўчора мене тут вылавілі, былі крышку. Спрабавалі, Марина выезжала, вароты там чыняла, пад'ехала машына, выскачылі двое міліцянтаў з Ленінскага рауса. Спрабавалі некую паперку мне даць, каб я там нікуды прыйшоў. Я не стала разбірацца, паперку таксама не взял, тому що вони зайшлі на нашу тэрыторыю. Вот, але пасля гэтага я ўжо з дому больш не выходзіў. Кажуць, што стаяла заяўнікі акцыі, учора прыходзілі да мяне, кажуць, што стаяла там каля сметніц машына, трое мужчынаў. Потым зноў стаяла машына каля сметніцы, усю ноч яна там стаяла, трое мужчынаў, да яе пад'язджала машына дарожна-патрульнай службы. Это значыць міліцэйская наружка з Ленінскага рауса, хутчэй за ўсё. Бо гэбіская там вот і скрынцы у іх там вот і ржавы в этом самом буданчику, их там аппаратура, и их тут есть, короче, уже постоянное место, нужно на улице не торчать, их уже не зауважно. Так, может быть, там зараз не хочет сядзіць? Не, там техника, они сдымают гук с шоу завода, со шкла, там, с лямпочки, с приемника, шоу завода. А откуль вы это видите, что там их техника? Ведаю. Перадычна тут перад звычайна затрыманнем ці жаданне затрымаць з'яўляюцца міліцэйскія. Раней яны былі на вельмі аднастайныя, это автомобілі джылі іхнія, там это ўжо нават прыгаць не трэба, калі яны да таго ж у шчыльную ездзяць заўсёды. І сіні Фольксваген мікрааўтобус. А зараз яны ўжо нейкія мо на сваіх машынах, там крупы машыны іншыя. Учора там шэры Опель стаяў там. Ну, это все такое звычайное перед акцией, коли спробует нейтрализовать организаторов. Вот и все. Мы на холоде стоять уже не будем. Пойдем в хату, что вы там? Так, что за морозите мне? Мне еще 25-го соковика акцию проводит. А вы тут кто-то. Меня простудите. Кот-то полоханный. А как имя кота? Это мук. Так что, может быть, это не хутка. Заходите. Мы следом за Евроньюз. Тут 3 години было Евроньюз. Как раз они все те новины заспели, записали. Европа будет ведать. Тут отрывался такой смешный эпизод. Они приехали после аккредитации из Министерства замежных справ, попросили интервью с Макеем, им отмовили. А потом они приехали сюда, подчас интервью им потелефоновали и сказали, что может быть интервью в субботу. Але потом, когда начались затримания, им уже пропонуют это интервью как мага худшее. Как они смеются, хочут, как мы как мага худшее отсюда съехали. Потому что, ну, как все, что робилось, это все концерты для того, как Европе сподобаться, там, хорошие, некий манер там, от Путина.
І тут от такий от облом. Ось. Далі буде ще більше. Тому що, безумовно, журналісти, ви ж народ такий, вони були щасливі, це нашим, як кажуть, нещастям. Добра новина – це кепська новина, як ви кажете. І вся інформація про затримання Никляєва, Сівчика і Вінярського просто приходила одразу до мене, і вони це здимали, як я отримував. Так що, коли ласка, кажуть, Макей 26-го їде в Соковік, коли ласка, хай їде себе. Як ви думаєте, ось кому це затримання зараз вигодне, чому це так відбувається? Я думаю, що це просто мозги клиняться від страху перед шестями. Хоча вже відомо, що ми не чекали особливо масового шестя. Ми не одразу об'явили, що воно буде святочне, але безумовно, люди у день волі здолюють вольно у нас на шесті, без цензури, одразу від концерту, сказати про свої проблеми. Ось, і, мабуть, навіть це плохо. Яни не можуть, мені здається, зараз дозволити собі такий розкош, як розганяти нечто під час шестя, там затримовувати, і Лукашенко вчора про це заявив, що там уже не просив, пусть ходять там. Ну що, як би не случилось, як у 20 років назад. А 20 років тому, 25 соковіка, 98-го року, год на шестя, по тому ж маршруту, от я Куба Колоса до оперного, нормально, шмат людей. Мабуть, йому тоді це настільки не сподобалося, що він якийсь шок. Та гэтулі памятаю. Зараз спрабую перешкодзіць гэтаму шэсцю, збіўшы явку, як? Напалохавшы людзей. А як напалохаць? От арганізатару відных персонаў. Да рэчы, там вельмі шкада Владзіміра Никляева. Мы яму забаранілі хадзіць на это шэсце, таму што ў яго мінулым годзе ОМОН у Брэсце так затрымоўаў, што яму нанесі траўмы. І ці травму погрожають його життю, і ён, накажуть, атрымав толькі зараз вельмі дарагія лекі, там дочкі йому привезли. І він зараз проходить цей курс, який нельга перерывати, кропельницю ставити треба періодично. І безумовно, зараз на 10 суток він перерве то своє лечення і ті буде користь від цього лечення. Ось, брутальне затурмання, ось, але у певній ступені момент істини, момент істини. Я розумію людей, які хочуть жити, повинні жити зараз. Сьогодні, а давати дітей, отримувати там асолоду від життя, там глядіть, як там у других країнах, там у нас і хіпстери, от у нас і Зибіцька, там, от у нас вечори, музика, там, концерти каля ратуші, у нас все, як у всіх у людей нормальних. Але тільки на каля ратуші, там, постійно, куди оком не повернеш, там одразу ці сурові ці ОМОНовці з погрожальним виглядом, а на Зибіцька можуть прийти, покласти, кажуть, морда в пол, лежати. Каб не забывалися. І ось зараз от, хотіли святкувати, так? Ну, ми хотіли, щоб святкувати. От дали вам це свято, концерт. Виходили за ці 2,5 роки, як я вийшов на свободу. Влада вирішила не зв'язатися, от там концерт. От. Але і більше сказали, ми хочемо тільки святкувати. Ми ж патріоти, хочемо святкувати. Але ну, є інші патріоти, які вирішили, що треба шесть. Бо коли у годовину... Це вже нове гучання тієї акції. Коли у годовину минулогоднього розгону народ, який пішов за нами год назад, який перевів позірк на нас крихту з Путіна, бо його альтернативу нема, ми або Путін. Вони шукають вийти від цієї ненавидимої влади. Так от цей народ, можна хоч у певній ступені, став розглядати нас як альтернативу. Це врятування для незалежності. Бо популярний Путін і непопулярний Лукашенко, який живе на гроші Путіна. Що це означає в кінці? Фінал відомий. Господар Микола, пробачте. Даруйте, я скончу свою думку. Так ось, коли в цей день ми будемо просто там танчити там, в загородках у парку, то ці люди скажуть, ні, да це ж блазне, тільки Путін. Зараз момент істини. Як би не хотілося потанцювати і лічити себе патріотом і годним чоловіком, ось, потанцюйте, лічите себе годним чоловіком. Коли ви спочатку прийдете у 12.00 25 соковіка на площу Якуба Колоса. Коли ви туди не прийдете, після того, що відбулося і буде відбуватися, ось, я не веду, чи дойду до цієї площі, буду намагатися там. Не веду, ці хопіці, їх тут ці двері, хоча їх ламати, тут раз плюнуть, кажуть, виходять вже не буду, кажуть, з хати до 25-го. А потім вас запрошу, мене туди проводять. Євроньюз так само приїздять, до речі, і не тільки вони. Так ось, коли ласка, от, для вас момент істини. Ви там, на Якуба Колоса, ну, а ту лідіть вже на концерт.
Ці вы просто танчыце? Ваш выбор. Але пасля гэтага, ну, я б не пасцярогся называць сябе патрыётам, а мо нават і прыстойным чалавекам. Ваш выбор. Гаспадар Мікола, хацеў бы вас запытацца, ось на вашу думку, пасля таго, што сёння адбылося першай палове дня, пасля затрыманню, пасля магчымых затрыманню будучых, ось на гэтым канцэрце святочным, які будзе адбывацца ля опернага, там магчыма цэнзура ўвогуле, як вы думаеце, будзе згаданая гэта альбо не? І гэта цэнзура ўже ёсць. Там будуць, яны ж аб'явілі загадзя, ўсё вядома, ўсе лозунгі будуць цікаваць, людзей будуць персанальна даглядаць. Неправільныя лозунгі будуць забіраць. Прамоўцы папярэджаныя таксама, гатовы там спыняць канцэрт, але я думаю, будзе адбор, ну ўже адбылся адбор гэтых прамоўцаў. Я ўпэўнены, што спісак прамоўцаў узгадняецца з уладай. Там ўже нават цэнзура па спісу ёсць. І просто кажуць, непадкантрольных туды не выпусцяць, дарыся. Там будуць толькі тыя, хто, бо нехта там, якая дазволіць адно смелае слова сабе, будзе потым хадзіць ганарыцца, типа я ратаваў свой гонар. Але можа і такого не здарыцца. Але май добра, што так здарылася, каб не было ілюзій. От Лукашэнка абаронца незалежнасці. О, бачылі абаронцу незалежнасці? Яшчэ раз там, колькі можна кажуць мордай в пол. Калі паважаеце сябе стагоддзе нашай незалежнасці, прыйдзіце там і станьце побач з намі, з тымі, хто здолее туды дайсці, а мы пойдзем туды. Ось вы сказалі, што ёсць цэнзура, узгадненне, на вашу думку, асобу, якія будуць выступаць на святочным канцэрце. Ось ці валодаеце вы інфармацыяй, ці магчыма гаспадар Владзімір Някляеў збіраўся там выступіць, ці ведаеце нешта пра гэта? Я ведаю, што яму не прапанавалі. Я ведаю, што ён збіраўся трапіць у гістарычны музей на выставу, але аказалася, што і там цэнзура, нават для наведвальнікаў там да урачыстага адкрыцця выставы, і яго не пусцілі. А як гэта не было? Просто не пусцілі ў музей? Ну, яму просто не далі запрашэння. Там жа яны узгаднялі спісы. Яго там нехта паспрабаваў ўключыць у гэтыя спісы. Яго выключылі, і заадно выключылі і таго, хто прапанаваў яго. Ненадзеяны. Раскажыце, якія вашыя дзеянні зараз? Вось мы ведаем ўжо ад вас, што вы два дні не выходзіце з дому, што вы будзеце рабіць? Я буду тут знаходзіцца, я кажу там, ну, па адміністрацыйнай справе дзверы ламаць не павінны. Але там, як кажуць, калі мазгі там ужо вырывае са страху, ось, то всякая машыма. Таму што я ўжо сказаў, што там на плошчы, мабыць, ўже ну, не выпадае там захад, там дамовіліся, столькі намаганняў, канцэрт падагналі, там, калі ласка танчыць. І пасля гэта ламаць усю схему, згодна якой трэба было апраўдацца за мінулы год, ўже не выпадае. Значыць, будуць прэвентыўна. У якой ступені, не ведаю. Бо кажу, ламаць у мяне тут асабліва няма чаго, ты дзверы, кажуць, адным ударам бота выбіваюцца. Нам кажуць, сумленным і небагатым людзям няма чаго хаваць тут асабліва. Як будзе, так будзе. Але я ўпэўнены, што тыя, хто застанецца з арганізатараў гэтай акцыі на свабодзе, яны туды дойдуць. А зараз пакуль праца гэта працягваецца. Працягваецца яна ў сеціве асноўным, бо астатнія проста няма грошай на недазволеную акцыю, людзі баяцца ахвяраваць, ну што рабіць, гэта рэальнасць. Ну, але мы рыхтуем эту акцыю, мы хочам, каб яна прайшла годна і каб беларускі народ убачыў, што акрамя канцэртнай апазіцыі ёсць пратэстная апазіцыя, ёсць народная апазіцыя, апазіцыя, якая памятае пра народ, пра яго праблемы і памятае пра тое, што здарылася падчас народнага выступу ў мінулым годзе. Мы з народам, мы альтэрнатыва Пуціну. Гаспадар Мікола, мы ведаем пра тры затрыманні. Нагадаю, гэта Владзімір Някляеў, Вячаслаў Сіўчык і Максім Вінярскі. Вы расказвалі, што былі спробы затрымаць вас. Ці яшчэ нехта з вашых паплечнікаў, магчыма, ну, адчуў на сабе цікавасць праваахоўных органаў гэтыя дні? Пакуль што па месенджерам гледзячы, скажам так, людзі на свабодзе. Была спроба такая смешная запалохаць заявнікаў, яны учора былі тут у мяне, расказвалі. Нагналі цэлую залу некіх клоунаў у мундзірах з вялікімі зоркамі, пасадзілі іх. І функцыя была сядзець там, глядзець на іх сурова і надзімаць такой шок. Я типа шас напалохам. Маглі проста ту паперку поштай выслаць. Не, зарабілі это шоу, хлопцы задаволеныя, прыйшлі, рагочуць, смяюцца, кажется, анекдот. Это падчас сустрэчы ў Мінгарвыканкаме? Так, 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 так. Ось была такая спроба, але, паверце, яна не падзейнічала. У нас сюды ідуць людзі, якія гатовы не імітаваць, а сапраўды нешта рабіць для Беларусі.
Их уже, колено уже приняли, это выбор, стать побач со мной, побач с Некляевым, с остатними. Их уже такими этими дитячими спектаклями не наполохать, только ганебно отрывалось. Целую кучу там полковников от справ, хотя, мабуть, их справ нема, мабуть, дармоеды, ось, робить нема чего. Загнали, целую залу посадили, там просто сурово молчать. Ось наприкінці нашої живої трансляції хочу ще докладніть, спитатися у вас, як ви плануєте 25-го, як плануєте добиратися на центр города, коли можна? Звичайно, звичайно. Я після превентивних, тройчі превентивних затриманнів, одно, як кажуть, це правда, ну, я спробував навіть сховатися, ось, оторвався від наружки і так далі. Але такі зараз експерименти я повторювати не хочу, коли ситуація не буде така вже, що вона запотребує від мене цього. Але тоді мої колеги дорого заплатили за це. Сергія Кунцевича катували електрошоком, як він сказав, де, куди він мене завез на машині. І він сказав Кулінічу. Кулініча, хоча вже і так просочили, вже ключі забрали, вже з під'їзд ведуть, пройдіть, провірте, ну потім так і пішли прирати там по замках, які підійде. А і Олегу вельми довго били кулаками у живот, а потім ще посадили американку, там, поки він там не чиняє. Я гэта, про гэта памятаю, про лёс своих коллегов. И памятаю, что еще Кунцевич сидел несколько месяцев после этого. И яким стане он вышел. Вот, и что, яким стане он зараз. Тому я покуль на такие эксперименты не иду. Так, напередодні 21-го кастрычника, марша оборони белорусов 2, мы выехали из Беларуси, заезжали там с той боку, где нема мяжи, ровно за 2 години до акции. Приехали ровно на ее. И дякуючи этому я один из организационной группы остался на свободе. А всех остальных похопали загодя, что, безумовно, не могло не повплывать там, на подготовку этой акции. Зараз вот этот вариант так само, тут уже, кажется, пильно сели, тут уже, я там вышел с одного ареста, сели и поехали. Не стал чекать. Зараз уже, кажется, занадто мало дзен. Тому застается третий вариант, сидеть дома, и коли там вломать там не будут тут ничего, то тогда в 11-15 запрошаю вас сюди 25 соковика приехать и привезти мне ну, просто в эфир да, место акции. Тут такая вот, будут не только белорусские уже сродки массовой информации, будут, я уже сказал, замежные, одно я назвал, будут еще Калиласка, хай, кажется, хочете сдаваться в кино, Калиласка. Тройчу это спрацовывало, тройчу я так доезжал. І тим люку акцію вельми неприємною для їх акцію, на якій зламався, по сутності, мій колега, поплечник, якого я вельми поважав і поважаю, але який на цьому зламався реально, виявив свій страх, і потім, кажуть, далі це була справа логіки. Це акція, коли КГБ, бо в минулому році, що вони там не спробували, так само, там, тиждень тут мене пасвіли, але ми дійшли і у годовину, у юбілей того жудасного розстрілу у ночь поетів, ми провели цю акцію коля КГБ, тому що, ну, по-іншому і бути не могло. Ось, ми, до речі, ну, кажуть, особливо я от вихований у старої традиції, вот, мне бабули забороняли на могилки там вечером ходить, после 3 нельзя оказали, там, пристойные христиане, там, не повинны ничего робить. Тому мы пришли до КГБ. Дьявол там, мы даже до его пошли, как он нас на могилках там, как не успел. Так что, вот и зараз, я, как мне некогда сказали, там, это, в 10-м годе под час арешта, офицер ходит просто. Я открыто заявляю про свои намеры. Я заявлял про намеры, мои поплечники и коллеги казали намер просто святковать этот день. Коли вы перетвораете это свято у справу морального выбора нации, ну что ж, я этот выбор протягиваю, не хаваю, как я буду робить. Я спадзяюся, что у Беларуси живут не только там несколько мужчин, каких там затримаются, женщину, соправдую. Я сподіваюся, що тут знайдеться ще багато мужних і годних людей. Тому що усі ми зараз от опинилися в такій ситуації, дякую Лукашенко. Ситуація, ще раз кажу, момент істини. Вибирайте господарство, хто ви, і не крутіть з жопою тут.
Выбор перед вами. Спадар Микола, апошнее питание. Ці вы хотели бы, ці збираетеся выступить со сцены для оперного на дозволенном мероприемстве? Ведаете, я казать про некое, я бы хотел или мне не дозволили, это, ну, будет, кажется, абсолютно нелогично. Я бачу, что я не вписываюсь, кажется, в формат. В этот спис одобранных загадзя, взявших обещание не казать. Бо, коли выступать, то казать то, что думаешь, что на сердце. Я, коли дойду, я выступлю, там будет митинг, коля помника Якуба Коласу. Я там все скажу. Все, что думаю, что лежит на сердце, что лечу важным. А идти, вот тебе вот отвели эти рамки там выступать, ну, это просто, кажется, ну, непристойно себе не поважать. На во что такие выступ? Деля чего? Деля галочки засветился там. А так само выступили там. О, Истаткевич. Даруйте, мне это такой славы не треба. Я, кажется, вельми добро ставлюся до всех этих выступовцев, до тех, кто организовывал этот концерт. Я до их претензий не имею. Это не третий сектор, громадская организация. Это их справа, малых справ. Там, третий сектор, громадский сектор, его справа поляпшать систему. Справа политичной оппозиции, когда она себе такое, соправды, лечит, поменять систему. У нас разные задачи. И они сделали добрую справу, концерт. Там. Я, люди, хай мой с этого шестя, я там захочусь, там, хай придут и потанчат, и повеселятся. Але у меня, ведайте, у меня 8 годов життя в загородках. Понимаете? И я, максимум, зараз знову там туди траплю в ближайшие дни. Я сам туди не хожу. Марина там не даст лусить, памятую, так хотели поглядеть в минулом году, день города, это свято Бразил, там, пришли туди. Там загородки. Повернулись и пошли. Бо, ну, не могу сам. Сам вести в загон. Ну, не могу и все тут. Я мне даруюсь, коллеги. Але я не отговариваю никого. Вы ж не сидели 8 годов. Идите, святкуйте. Дякую великий. Нагадаю, это был Микола Статкевич, один из нешматликих организаторов 6 на 25 сковика на День воли, який покуль застается на свободе. Вы тут помыляетесь, еще больше организаторов на свободе. Их не просадают. Мое имя Олесь Пилецкий. Мы завершаем нашу трансляцию. Сочите за прямыми включениями. У тем лику 25 сковика вам будет вельми шмат промой трансляции. Амаль весь день. Заставайтесь с нами. Так, все, я зараз знов тут выпускаю вас этой велосипед.